Новогоднія святы працягваюцца. Сёння каля 400 хлопчыкаў і дзяўчынак з Гомельскай вобласці наведалі тэатр «Лялек», каб прыняць удзел у ранішніку і атрымаць падарункі ад беларускага таварыства «Чырвонага крыжа» і яго партнёраў. На мерапрыемстве пабывала Ганна Каральчук. На добрачынным ранішніку ў тэатры «Лялек» сабраліся юныя жыхары Гомельскага, Будакашалёўскага, Добрушскага, Веткаўскага і Рэчыцкага раёнаў, а таксама абласнога цэнтра. Сярод іх дзеці з абмежаванымі магчымасцямі, сіроты, хлопчыкі і дзяўчынкі са шматдзетных сем'яў, а таксама тыя, хто трапіў у няпростую жыццёвую сітуацыю. Гасцей свята чакала інтэрактыўнае падарожжа. Яно пачалося ў вёсцы Прастаквашына, дзе іх сустракалі Матроскін, Шарак і дзядзька Фёдар. З дапамогай чароўнага глобуса дзеці адправіліся на пошукі Дзеда Мароза і Снягуркі. Падчас прадстаўлення яны сустрэлі шмат любімых персанажаў з мультфільмаў і казак, з якімі весела гулялі і танцавалі вакол ёлкі і загадвалі жаданні. Я мечтаю, чтобы у всех было чудесное настроение, и я живу в Романовиче. И меня зовут Сава. У Деда Скиноза я попросила мыску. Она не злая, а плюсовая. Так. А что ты хочешь там в этом году, чтобы случилось? Что тебе мечтать? Мечтаю, чтобы я выросла, и все было хорошо. Зовут меня Лиза, фамилия Ярош. Приехали мы обе с Будакашалёва. Ну, не думаю, что я хотела что-то на Новый год. Наверное, сдать экзамены. Я 9 класс оканчиваю. Меня зовут Маша. И я тоже. Я из Будакашалёва приехала. Что хотела на Новый год? Что в этом году мечтала? Что-нибудь, какую-нибудь игрушку. А то уже давно нет игрушек. Працягнуўся ранішнік спектаклем «Доктор Айбаліт» і ўрачэннем падарункаў. Дарэчы, сёлета Гомельская абласная арганізацыя беларускага таварыства «Чырвонага крыжа» разам са спонсарамі падрыхтавала для дзяцей каля 3000 навагодніх падарункаў – прысмакаў, цацак, адзення, абутку. Частка з іх была набыта адрасна, спецыяльна па жаданні дзіцяці. Дзеці пісалі пажэлання Дзеду Марозу, і мы всімі сіламі, весь беларускі Красны Крест, ісполняла ці жэлання. І ці жэлання, каторая была сложна ў нас в обласці ісполніць, ані ісполнялись на ўравні нашай сталіцы. І інтересна, што мы ўже вот адну машыну падарков привезлі, каждый регіон ўже адправляем постепенно падаркі, падаркі различного характера, і ігрушкі, і адежда, і обувь. І, вы знаєте, такі інтересні были пожелания. Дети просили у Деда Мороза исполнить желание, чтобы его родители скорее выздоровели, да, и чтобы в семье был там порядок. Добрачынны ранішнік «Чырвонага крыжа» стаў часткай рэспубліканскай навагодняй акцыі «Нашы дзеці». Валанцёры падзякавалі ўсім спонсарам як у рэгіёне, так і ў краіне за дапамогу ў набыцці падарункаў. А тэатр «Лялек» за падораную хлопчыкам і дзяўчынкам казку. Ганна Каральчук, Александр Харлампаў, тэлерадыёкампанія «Гомель».